Прывітанне ліцэіст, прывітанне выкладчык, прывітанне выпускнік. Мінуў яшчэ адзін яскравы год у яскравым жыцці ліцэя. Ён быў цяжкім і дзівосным, але поўным на шчырыя моманты і імгненні шчасця. Час імкліва бяжыць, і мы ледзь паспяваем за ім. Цяжка ўявіць, што ўсё, што адбылося з намі. Але праз нейкі мы час пасмяемся з цяперашніх нас. Толькі не думайце, не кажыце, што ўсё гэта было дарма. У мінулым годзе ліцэісты перамаглі на шматлікіх рэспубліканскіх і міжнародных алімпіядах. Мы зладзілі 30-ю юбілейную навукова-практычную канферэнцыю «Першы крок у навуку». Паставілі на вялікай ліцэйскай сцэне 7 грандыёзных канцэртаў, а амаль кожную пятніцу зімовы сад напаўняўся цяплом дзякуючы праектам рэха, гаворыць Эд, шортс, а таксама паэтычным вечарынам і струнцы беларускай. Нашыя спартоўцы перамаглі на шматлікіх спаборніцтвах і турнірах, а ліцэйскія валейбольныя, баскетбольныя і футбольныя лігі выйшлі на новы ўзровень арганізацыі. Лера Мікітаўна радавала нас сваімі імпрэзамі на зорцы, а газета «Рукі» працягвае папаўняць бібліятэкі нашых ліцэістаў. Канал «Торт» перамог у намінацыі за лепшы медыярэсурс Беларускага дзяржаўнага універсітэта, а дэбатны клуб працягвае ўсім пацвярджаць, што ён адзін з лепшых у краіне. На ліцэйскай пляцоўцы таксама з'явіліся новыя праекты. Літары, канект ліцэй, скрыня, і гэта далёка не ўсё, чым можна ганарыцца і што ўзгадваць. Мы смяяліся і плакалі, спявалі і танчылі, пілі гарбату, глядзелі ў ліцэйскія вокны і думалі пра вечнае. Пасля ўсяго гэтага мне хочацца спытаць, а ці не ёсць гэта сапраўдны цуд? Наша шчасце прама тут, у кожным нашым руху, у кожным нашым кроку. У такі святочны час давайце нагадаем адно аднаму самае галоўнае, але самае простае. Мы і ёсць ліцэй, кожны з нас. Нашыя сэрцы і усмешкі, найвялікшы скарб, які нас звязвае. Здаецца, што шмат што сышло, шмат што згублена, але мы ідзем далей, мы ідзем наперад, бо кожны чалавек носіць сваё неба з сабой. Наступны год асаблівы. Ліцэю спаўняецца 35 гадоў. Вялікая лічба для вялікага месца. Гісторыя, якая цягнецца ўжо столькі гадоў, значыць значна больш, чым мы можам сабе ўявіць. І мы не маем права забыць гэтую гісторыю. Таму я звяртаюся да кожнага, хто глядзіць гэты зварот. У якой бы кропцы Беларусі і свету вы не знаходзіліся, калі вы хаця б крыху датычныя да ліцэя, знайдзіце час, запаліце ліхтарык і скажыце «Віват, ліцэй». А пакуль што абдыміце самых блізкіх вам людзей, скажыце ім самыя важныя словы. Падзякуйце і даруйце. Людзі – самае дарагое, што ёсць у вас і ёсць у ліцэя. І толькі прашу, свяціце. Вось і падышоў да канца яшчэ адзін год. Напоўнены падзеямі, поспехамі і расчараваннямі, развітаннямі і новымі сустрэчамі. І, як звычайна, надыходу Новага года папярэджвае самы чароўны, самы лепшы, самы яскравы і атмасферны месяц – снежань. Узгадаем жа разам, якім атрымаўся снежань 2024 у ліцэі. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling.
Вітаю, Захар. Як ти лічиш, ці з'являються новогодні кірмаші у ліцеї доброї традиції і ці варто є притягувати? Я лічу, што дакладна з'яўляюцца, таму што навагоднія кірмашы дапамагаюць атрымаць той самы ліцэйскі навагодні настрой, стварыць штосьці прыгожае, што можна заставіць у сябе дома ці проста падараваць камусьці з родных. І працягваць іх абавязкова трэба, таму што для мяне і ў мінулым годзе гэта быў вельмі класны опыт, і ў гэтым годзе таксама праводзіць гэта вельмі прыемна і вельмі добра удыхае паветра праздніка. Цудоўна, распавядзі пра гэтую рэч, якая ў цябе ў руцэ. Гэта вось свечка з вашчыны, якую можна вельмі проста зрабіць, і вельмі шмат людзей таксама іх зрабілі, таму спадзяюсь, што ім спадабаецца. Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly Тася, адкажы, калі ласка, як адбываецца працэс стварэння паштовак? На самом деле нет какого-то определенного прям алгоритма. Ну, есть этапы, то есть это сначала ты придумываешь идею, потом ты эту идею реализовываешь, вдохновляясь чем-то, и потом уже наслаждаешься результатом. Самый сложный для меня этап, скорее всего, это придумывать идею, потому что их может быть как и огромное множество, и не может быть вообще. И там уже начинается поиск каких-то картинок, чтобы вдохновить. То есть никогда не срисовываю прям точно то, что нахожу. Вот питаю энергетику, не знаю, Нового года. И обычно это все происходит по какую-нибудь там музыку, например, лицейский плейлист. Ці карысталіся вы звычайнымі паштоўкамі ў жыцці? Мабыць, калісьці такое было? Ну, в детстве было. У нас даже родители переписывались там со своими мамами, папами, которые жили там в Бресте, у нас одни жили, вторые там еще в другом месте. И у нас у моей мамы дома целая такая огромная коробка лежит поздравлений с Новым годом, с днем рождения. Ну, в общем, можно, да, посидеть иногда, посмотреть, повспоминать. Было такое, очень теплые воспоминания у меня. Вітанкі, Богдан, адкажы, калі ласка, што ліцэйская навагодняя пошта значыць для цябе і ўвогуле, як яна важна для ліцэя? Ну, для мяне гэта ў першую чаргу місія, традыцыя, якую заўсёды дамавік рабіў гэтую пошту з дапамогай разумных іфаў, якія дапамагаюць гуманітарыям зрабіць разумны бот і ўсю гэтую перасылачку. Дзякуй ім за гэта вялікі. А увогуле для ліцэя, што значыць навагодняя пошта? Ну, гэта такая яднаючая штука. Спачатку, калі людзі рэгіструюцца, асабліва карапузы, яны не разглядаюць пошту як нешта асаблівае, як ліцэйскія канцэрты, такое ж крутое, але потым прыходзяць надрукаваныя паштовачкі, якія малююць самі ліцэйскія дызайнеры, і потым ім прыходзяць іх адрасаты, яны адпраўляюць гэтыя паштовачкі, і вельмі прыемна, на сваім прыкладзе кажу, атрымаць у першых лічбах студзеня дзесьці так, паштовачку, дзе на адваротным баку напісаны словы ад абсалютна розных людзей, але гэтых людзей яднае ліцэй і яднае тое, што яны ў Новы год пагадзіліся паўдзельнічаць у навагодняй пошце, яны там пішуць вельмі прыемныя словы, часам у навагодняй пошце трапляюцца нашы настаўнікі, таксама вельмі прыемна, знаёмыя, можа увогуле нейкія абсалютна новыя людзі, якіх ты дагэтуль не ведаў, і добры повод пазнаёміцца. Вось таму гэта такая ўсеагульная ліцэйская яднаючая традыцыя. Дзякую, Богдан. А цяпер адкажы, калі ласка, куды ты ідзеш 19 снежня ў 16:30? Я іду за сцэну, сажуся на гук, на пульт і працую на навагоднім канферансе. Я ведаю, што ты з'яўляешся адным з арганізатарам канферансу. За апошнія месяцы была праведзена велізарная праца, і як адчуваюцца тыя самыя апошнія гадзіны перед пачатком? На самом деле, сегодняшний день проходит просто великолепно. Мы все на таком расслабленном настроении, у нас Новый год, дружеская атмосфера. Мы сегодня почти не репетировали, просто наслаждаемся моментом. И я в огромном предвкушении
сегодняшнего праздника. Плюс мы проделали действительно большую работу, очень плотную, поэтому я уверена, что сегодня у нас все получится. С любовью встретиться, проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить знание. Вітанкі, Маша, хочу запытацца, чым для цябе з'яўляецца навагодні канферанс як арганізатара? Новогодний конференц мы недавно лишили, что увогуле гэта мой, здаецца, Новый год. Это мой 5-й конференц, у якім я удзельнічаю. І гэта вельмі дзіўна, таму што ты просто ўжо зрабіў такое кола, таму што Новы год мой, у маім 10 класе гэта быў мой першы канферанс, калі не лічыць візітоўкі, калі я першы раз выйшла на ліцэйскую сцэну, ужо ў якасці такой акторкі. І зараз, зрабіўшы гэта кола, ты адчуваеш свой рост, ты адчуваеш, наколькі ты змяніўся, наколькі зменьваюцца людзі навокал цябе, наколькі ввогуле змяняецца ліцэй. Але гэта прыемна адчуваць, таму што классно разумеешь, что ты столица. Любви еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, нелегко разобраться в ней. Вітанкі, Цімура, вітанкі, Діана. Ці ёсць у гэтым канферэнсе нейкі рэквізіт, які вам было цікавей і незвычайней за ўсё рабіць? Ну, самы незвычайны рэквіз пакуль што знаходзіцца па-за межамі гэтай камеры, але вось там дзесь у далечыні мы можам пабачыць сугроб, вось сумёт, які будзе адчыняцца, вось там знаходзіцца дзверка. Я думаю, гэта вельмі дзіўна будзе і незразумела для гледача. Галоўна, каб яны не падумалі, што это нейкі погреб ці штосьці такое. Вось, ну і таксама велічэзны дом, вось, які, ну, неверагодных проста памераў. Я думаю, што такое даўно ў ліцэі не рабілі, ці ўвогуле ніколі такога не было. Вось, канешне, да, туды сышло шмат грошаю, шмат нашых моцаў, шмат часу, але мы задаволены такой працай. Ну, конечно, мне падаецца, што самым цікавым было менавіта рабіць штосьці з нуля. То есть у нас былі доскі, быў шурпавёрт, шурупчыкі, і мы з гэтага зрабілі штосьці, ну, неверагоднае, на мой погляд, таму што, ну, такіх маштабных праектаў у маім жыцці яшчэ не было. І на ліцэйскай сцэне я таксама такога не бачыла яшчэ. Таму мы спадзяемся, што вам спадабаецца то, што мы зрабілі. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. Літера А – апельсинового настрою. Літера Б – біткоїнів поболей. Літера В – вареников. Літера Г – шановне господарство. У наступным годзе жадаю вам гарачага кахання, геніальных ідэй, гармоніі ва ўсіх аспектах жыцця і шчаслівых гадальных карт. Літера Д. Дорогие лицеисты и выкладчики, достигайте новых вышин, добивайтесь поспеху и дарите только добро. С Новым годом! Літера Е. Ега жадаю вам быць самымі чуловымі хлопчыкамі ў наступным годзе. Прям як ён. Літера Ж. Жадаю жыць без нягод. Літера З. Заўсёды заставайцеся сабой. Вы нашыя зоркі. Літера І кароткая. Йоу! Літера К. Кахайце тых, з кім не здаецца, што кахаць гэта складана. І жадаем вам Кахаць і быць каханымі. Літера Л. Ліцейскі дух ствараюць людзі. Таму, каб захаваць яго, любіце ліцэй, любіце людзей і будьце лепшымі. Літера М. Менш стрэсу, больше мёду. Літера Н. Натхнення у кожным дні Новага году. Літера О. Ого-го, яких великих поспіхаў і шмат шчасця. Літера П. Першымі зышу заўсёды быць.
Літера Р. Радості, разнабаковості і родних людей побач. Жадаю вам, шановні ліцеїсти. І доброго Нового года. Літера С. Смешных моментов и солодких слоечек, больш спокойных дзён і сну і самага светлага свята. Літера Т. Тривалості, творчого натхнення і не губляць сябе. Літера У. Усміхайтеся як мага часцей і дарыце радасць сваім блізкім. Літера У нескладовая. Літера F. Феєрично проводьте кожен свій день. Літера Х. Хай у наступному годі буде побольше моментів хі-хі-ха-ха. Літера С. Цуду у Новому годі, теплині і цукру на кафедрі фізики. Літера Ч. Чарівництво у кожній події. Літера Ш. Шанування. Літера И. Цудовного настрою і побольше приємних випадковостей. Літера м'який знак. Літера Е. Будьте у наступному годі економічними і розумно користайтеся своїми грошима. Літера Ю. Юбілей у ліцеї БДУ. І у гэты снежаньскія холодныя дні і холодны час трэба памятаць пра сонейка, што хаваецца за хмарамі. З Новым годам! Літера Я. Яднацца, бо ўсё у нас будзе добра, але толькі калі мы будзем разам, а не побач. Ужо зусім хутка мы будзем сустракаць новы 2025 год. Таму ад усёй каманды торта віншуем вас з надыходзячымі святамі. Жадаем здароўя, дабрабыту, шмат вясёлых усмешак і моцных абдымкаў. Заставайтеся з намі, не шкадуйце падабайкі, а мы будзем імкнуцца ствараць адпаведны контент. З Новым годом! Віват ліцей!